святло, у Тройці маєш ти життя, дай нам любові щодрий дар, у наших серцях пробивай. У ранку хвалим Тебе і молимся працному всі, дозволь же нам прийти туди, де Ти сам щастя для святих. Хвала Отцю нехай завжди, і Сину, і Духу разом з Ним, учитель зносить за нас, і зараз, і у вічний час. О Боже, вічне і святло, у Тройці маєш ти життя, дай нам любові щодрий дар, у наших серцях пробивай. У ранку хвалим Тебе і молимся працному всі, дозволь же нам прийти туди, де Ти сам щастя для святих. Хвала Отцю нехай завжди, і Сину, і Духу разом з Ним, учитель зносить за нас, і зараз, і у вічний час. Аминь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Подчас этой святой мши молимся за парафиян. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Amen. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодород небесный, Боже, лыча всемогутный, Пане сыне одинородный,
Помолимся. Отрымливай, Пане, Твоих верных и дары вечной добрынёю Тых, кто признает Тебе Створителем и Паном, однови даденное им житё и заховай обновленное праз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Еклезіяста. Марнасць марнасцяў, кажа Еклезіяст. Марнасць марнасцяў і ўсё марнасць. Бывае, што чалавек працуе з мудрасцю, веданнем і уменнем, аднак павінен пакінуць надзел чалавеку, які над тым не працаваў. І гэта марнасць і вялікае зло. Якая ж карысць будзе чалавеку ад усёй яго працы і клопату сэрца, з якімі ён працуе пад сонцам? Бо ўсе дні ягоныя – гэта пакуты, і смутак – праца яго. Нават уначы яго сэрца не мае спакою, і гэта марнасць. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Ти вертаєш чоловіка у пил і кажеш, вертайтеся, сини Адама. Тисяча годов перед очима Твоїми, як день учорашній, як і минув, або як одна ночная варта. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Ніби розводцем їх змиваєш, я не становяться ніби ранішній сон, як трава, що росте, раніця й цвіте і зеленіє, а увечер вяне і сохне. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Навчи нас так лічить дні наші, каб ми здобили мудрость серця. Верніся, Пане, кольки ж яще, пошкодуй слугаў своїх. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Наполни раницею нас Своей милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни наши. Нехай прихильность Пана Бога нашего будет над нами, и працу наших рук умацуй справу рук наших. Пане, Ти наш притулок, з покоління в покоління. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянаў. Браты, калі ж вы воскресли с Христом, шукайте того, что в вышынях, где Христос сидит праворуч Бога, про тое, что в вышынях думайте, а не про земное, бо вы померли, и жыццё ваше сховано с Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христос, жыццё ваше, тады и вы з'явіцеся разом з Ім у хвале. Таму зрабіце мёртвымі тое, што земное у теле вашым, распусту, нечыстасць, моцнае захапленне, дрэннае памкненне і хцівасць, якая з'яўляецца ідалапаклонствам.
За гэтых рэчаў гнеў Божы сыходзіць на сыноў непаслухмянасці, сярод якіх і вы калісьці хадзілі, калі жылі сярод іх. Цяпер жа і вы адкіньце гэта ўсё: гнеў, абурэнне, злосць, блюзнерства, зласлоўе з вуснаў вашых. Не хлусіце адзін аднаму, бо вы знялі з сябе старога чалавека разам з ягонымі ўчынкамі і апрануліся ў новага, які абнаўляецца для пазнання паводле вобраза таго, хто стварыў яго. І тут ужо няма ні Эліна, ні Юдэя, ні абразання, ні адсутнасці абразання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні свабоднага, але ўсё і ва ўсім. Христос – гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Szczęśliwia ubogia ducha, bo ich jest wладарstwo niebiesne. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I słucham Twoich. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. U той час нехта з натоўпу сказаў Езус: «Настаўнік, скажы майму брату, каб ён падзяліўся са мною спадчынай». Але Езус адказаў яму: «Чалавеча, хто паставіў мяне судзіць альбо раздзяляць вас?» Пры гэтым сказаў ім: «Глядзіце, сцеражыцеся ўсялякай прагнасці, бо нават калі хтосьці мае дастатак, жыццё яго не залежыць ад ягонай маёмасці». І расказаў ім прыпавесць. У аднаго багатага чалавека добра ўрадзіла поле. І ён разважаў сам насам: «Што мне рабіць? Няма куды мне сабраць ураджай мой». І сказаў: «Вось што зраблю. Паламаю засекі мае, збудую большыя, і збяру туды ўсё збожжа маё і ўсё дабро маё. І скажу душы маёй: душа, шмат дабра ў цябе ляжыць на многія гады, адпачывай, еш, пі і весяліся». Але Бог сказаў яму: «Неразумны, гэтай жа ноччу забяруць душу тваю у цябе. Каму ж дастанецца тое, што ты нарыхтаваў?» Так бывае з тым, хто збірае скарбы сабе, а не перад Богом багацеем. Гэта слова Пана. Хвала Тебе. Сідайце. Дорогие браты и сестры, мы бачым сёння такое цікавае апавяданне Езуса пра сквапнага чалавека. Бачым, гаворыць пра чалавека, не піша так, але Христос папярэдзіў: «Сцеражыцеся прагнасці». Прагнуць, памкненне — гэта такое захапленне, там, дрэннае памкненне, хцівасць, кажа святы Павел апостол у пасланні да Каласянаў. Тое, што робіць, таму зрабіце мёртвымі тое, што зямное ў вашым целе. Нагадвае пра такія даволі справы. Зрабіць мёртвымі — гэта значыць, што ввогуле яно не павінна нават ажываць на адну хвіліну у нас. Ось і Христос папярэджвае пра прагнасць мець яшчэ больш, знаеце. Шмат такіх прыкладаў мы маем жыцця, што ось чалавек прагнуў мець. Я асабліва прыклад такі нашай штодзённасці, калі мы памятаем пачатак 90-х гадоў, калі развальваўся Савецкі Саюз, тады ўсё развалілася, і грошы разваліліся,
і ўсё развалілася, і мы маем такі прыгожы прыклад гэтага ўсяго. Ну, напэўна, людзі пакутавалі, людзі цярпелі ад гэтага, як чалавек часамі збіраў, не даядаў, дзецям не даваў нават яды належным чынам, а сабіраў той капейку да капейкі, этой збіркніжкі сабіраў. Вось. Часамі нават не ведалі, на што яны сабіралі, бо тады і машыны асабліва не можна было купіць. Незразумелая сітуацыя была, але людзі сабіралі, знаеце. Вось сабіралі, яны панавучваліся, я яшчэ помню, яшчэ малы быў, то мы находзілі, дзеці бегалі, знаеце, ўсюды влезуць там, а соседскімі, то находзілі яшчэ тыя царскія грошы, вялікія такія, вот такія стопкі. Толстыя стопкі находзілі тых царскіх грошай, і вельмі многа кацярынінскія, яшчэ чырвонцы царскія находзілі. Тоже людзі сабіралі. Як раней гаварылі, памятаю, говорит, монеты мы не собирали, золото, а рубли, бумажки было легче трымаць. Да, легче трымаць. Вот такое было высказывание. Такое было высказывание у людей. То есть люди собирали. Люди собирали, это ўсё неяк собирали. Вось, каб вот паўтарыць словы гэтага чалавека, еш, пі, весяліся, але не ели, не пілі, а ўсё собирали. Заўсёды паўстае пытанне, ну вось, ну насабіраў, часамі галадаваў, каб сабіраць гэтыя грошы, і ўсё, ну, непонятно, то на смерць сабіраюць, то на жыццё сабіраюць, то на яшчэ на нешта сабіраюць, усё сабіралі людзі, а жыццё закончваецца. Як чуем такое адказ неразумны, гэтай жа ночы забярут душу твою, каму ж это дастанецца тое, што ты падрыхтаваў. Памятаю такое апавяданне, я вам уже апавядаў яго пра аднаго чалавека, пра адну бабульку, якая так, это бацюшка праваслаўны хаваў яе. Было такое апавяданне, апавядалі это насамрэч. Яна, калі памірала, вельмі прасіла, каб вось абраз такі вялікі, ну там такі абраз незначны, але абраз такі с вялікім кіётам тоўстым, положите обязательно мне ў труну гэты абраз. Положите обязательно гэты абраз у труну. Вось хачу, каб гэты абраз быў каля мяне. Ну, уже кажа, вось хаваем гэтую бабульку, так, ну, абраз жа, сказали, тут уже ж исполняюць волю последнюю, гэты абраз. Пхалі ў гэту труну, не ўлазіў, троху такі великаваты быў, і таўставаты, так, это такі рамка таўставатая, ўсё. Ну, говорит, батюшка стоит, говорит, ну, разбярыце яго і положите так уже ў труну, так отдельно. Як разобрали, а там грошей полно за образом, да. Махнуў рукой і пошел. Говорит, можете положить, и все, это их хочется. Ну, не ведаючи, положили, это все так, это, вось. Або там тоже такий смех був, помирає муж і говорить жонці, слушай, мільйонер, говорить, вот я миллион, я тебе прошу, положи все гроши со мною. Ну, жонка говорит, хорошо, положу обязательно. Положила на счет гроши, выписала чек и положила ему у труну чек. Да, и тешься. Вот, читай чек, да. Пытанне заўсёды, вось, ёсць такая прагнасць у чалавеку. Прагнасць усяго, вось, каб было, каб нешта, вось гэта, ага, трэба дом большы зрабіць, а потом плача, калі ўжо пастарэе ходзіць, хто яго ўбіраць, гэты дом будзе, дзеці паўцякалі, і нема каму, а я хацеў, думаў, ці думала, што ўсе будуць тут вот жыць, а я буду хадзіць Крулёва, это вот па першым этажы, і каля мяне ўсе будуць бегаць па другіх этажах, а ён, оказывается, пусты астаўся дом, і нема нават каму ўбіраць, і нікому нават не патрэбна, і вот залам, а мы столькі працавалі, мы столькі стараліся. Ну, напэўна, чалавек заўсёды хоча, каб было, каб больш, але гэта добра, хацець і зарабляць, гэта добра, але слова заўсёды падарожнічае разам прагнасць. Рабіць з гэтага боства. Есть першае Божае прыказанне, не май іншых багоў, гаворыць Бог. То есть мы зрабілі з сваёй прагнасці Бога.
І мы гэтаму пакланяемся, і мы ўсё робім для таго, каб вось гэта збіраць. Вось яно ўжо нам не патрэбна, але мы все равно збіраем гэта, бо яно ўжо нам не патрэбна. Мы ведаем, што з гэтым нікуды не дзенемся, яно нікуды не пойдзе, але вось чалавек — это як зараза такая, з аднаго боку. Гэта як мы яшчэ называем залежнасць. Прагнасць — гэта залежнасць. Мы ведаем, што залежнасці могуць быць розныя, і растрачваць, шапагалізм, шопінг, такое цікавае слово, і чалавек, які ось гаворыць, як пайду па магазинах, пакупляю, дык мне лягчэй становіцца, да. І будзе апошнія грошы амаль што забіраць, вось, бо купіць заўсёды трэба. І потом выкіне гэтую рэч, нават этикетку не сарве, яна будзе ляжаць, і год, 2, 3, 5, 10 будзе ляжаць, нават этикетку, але вось каб ляжала гэтая рэч, вось, бо трэба гэта, вось, бо трэба тоже такая надмер. Это тоже залежнасць, іграманія такая, гэта тоже залежнасці гэтыя. Это ўсё такое, як Христос гаворыць, прагнасць. Чалавек прагне, і іншыя грахі ёсць, і алкагольная залежнасць, іншыя залежнасці ёсць у чалавека. Чалавек як бы без іх не можа абысціся. Цяпер паставім пытанне сабе. Добра, вось мы зразумелі, што такое залежнасць, што гэта вельмі шкодзіць не толькі нашаму целу, бо это мы павінны зразумець, што цела ад гэтага карысці ніякай мець не будзе абсалютна, але нават нашыя дзеці могуць не мець гэтай карысці, паважаныя з гэтага ўсяго, бо, напрыклад, пачалі дзяліць, нават па роўнымі кучкамі падзялілі, як я гавару, роўныя кучкі падзялілі, але ёсць хтосьці там, у кожнага, напрыклад, дзіцяці дапаможныя людзі, якія скажуць, а ў таго кучка лепей блісціць, чым нашая кучка грашэй горш блісціць. І вось, і ўсё дастаткова гэтага, каб ворагі былі ўсё жыццё. Дарагія браты і сёстры, сапраўды гэта так, сапраўды. Ось хацелася бы, каб ось нешта было, там нехта, ось нешта, адкульсьці, прагнасць такая ў чалавеку. Але мы жывём, мы павінны зразумець, што нашае жыццё гэта не толькі праца на кагосьці. Мы ямо, каб жыць, а не жывём, каб есці. Ямо, каб жыць, а не жывём, каб есці. Ось гэта павінны зразумець. Гэта. І ў гэтым залежыць увесь наш матэрыялізм. Увесь наш матэрыялізм. Пражыць дастойна жыццё. Пражыць з Богам жыццё. Выхаваць, напрыклад, добра дзяцей, згодна з Божымі прыказаннямі. Бо тоже таксама гаварылі, мы ўсё жыццё працавала на дзяцей, ці працаваў на дзяцей, каб ім добра было, а яны сёння з'ехалі, іх няма не відаць, а не было часу нават малітваў навучыць дзіця, не было часу да касцёла схадзіць з дзіцем, бо трэба было працаваць дзень і ноч. Дзень і ноч. Так, мы зараз разумныя, бо ўжо час прайшоў, але заўсёды мы можам сказаць, што ж, цяпер ужо мы праваронілі, прашляпілі тое, што павінны час. Як жа ж далей вярнуцца? Дарагія браты і сёстры, каб вярнуць хоць троху, калі магчымасць ёсць, Божую ласку, якая была страчана калісьці, якую мы, як кажуць, згубілі па дарозе нашага жыцця, застаецца толькі малітва. Часамі нам, калі мы чуем такое, маліцеся, гэта такое нешта выдаецца, простое, непамоцнае, недапаможнае, што не можа дапамагчы, калі скажуць маліцеся. Але чалавек павінен зразумець, што гэта самае сур'ёзнае лякарства, якое існуе, каб здабыць Божую ласку назад. Другога не існуе, каб вымаліць ласку да той ці іншай асобы. Так, мы, можа, не вымалім таго поўнага аздараўлення душы і цела, бо гэта вельмі цяжка. Але як пасля хваробы, пэўнай, нават пасля аперацыі, у цела чалавека жыве хваравітае, але жыве. Таксама і для душы нашай мы можам выпрасіць Божую ласку. Так, яна ўжо будзе хваравітая, як па першародным граху, але будзе жыць і атрымае збаўленне. Бог міласэрны.
Бог прабачае не толькі грахі, але прабачае таксама кары за грахі, калі мы карыстаемся належным чынам Божай ласкай. І калі мы увайшлі ў гэтую малітву і дацанілі малітву, да Хрыста нездарма прыйшлі вучні, яны ж хадзілі за ім, хадзілі кожную хвіліну за Хрыстом, бачылі Хрыста, бачылі, як Ён моліцца. Дастаткова было сузіраць у Хрыста, але ж яны сказалі: «Пане, навучы нас маліцца, навучы нас маліцца». І Христос вучыць іх маліцца, вучыць малітву Отче наш, але вучыць вучняў маліцца, хоць яны прабывалі з Богом. Мы хоць прабываем з Богом, дарагія браты і сёстры, мы адчуваем, што мы веруючыя, мы маем такую нейкую патрэбу ў веры. Але калі прыходзім тут да касцёла, бо касцёл – гэта асаблівае месца спаткання з Езусам Христом, хоць спаткаемся з Езусам Христом паўсюль, і Бог ёсць паўсюль, на небе, на зямлі, ў кожным месцы. Але касцёл – гэта асаблівае спатканне Христом. Мы прыходзім, становімся на калені, часамі не ведаем, што сказаць, бо столькі усяго на галаве. «Пане, навучы нас маліцца», скажам гэтыя словы. Мы да Цябе звяртаемся, бо Ты сапраўдны, рэальны у Найсвяцейшым сакраменце. Бо Ты сапраўды там ёсць, у сапраўдным целе, у сапраўднай крыві ёсць у Найсвяцейшым сакраменце. Рэальная Твая прысутнасць тут, у касцёле, асаблівая прысутнасць. Гэтаму мы гэта добра разумеем, дарагія браты і сёстры. Мы просім Пана. І Христос гаворыць, калі не ведаеце, як прасіць, далей як бы адказвае на нашае пытанне: прасіце Духа Святога. Прасіце Духа Святога – это найбольшы дар, які можа даць нам Езус. Што значыць: «Пане, навучы нас маліцца, прасіце Духа Святога»? Это вяртанне Божай ласкі. Божай ласкі зраненай душы і зраненаму целу. Вяртанне Божай ласкі. Такім чынам мы можам выпрасіць патрэбныя ласкі для сябе, патрэбныя ласкі для нашых родных і блізкіх, бо мы часамі молімся, як Христос гаворыць: просіце, але не ведаеце, чаго просіце. Просіце, але не ўмееце прасіць. Поэтому Христос до нас конкретно звяртаецца, каб вось наша просьба была у Духу Святым, каб мы выпрошвалі нам ласкі. Першая ласка, якую мы выпрошваем, это ласка збаўлення для кожнага нас, а ўсё остальное будзе нам дададзена. Напэўна, будзе дададзена і ў жыцці духоўным, і ў жыцці цялесным будзе дададзена нам, калі мы молімся пра ласку збаўлення. Будзе дададзена. То есть Айцец Нябесны дасць вам, кажа Христос, калі вы, будучы злымі, умееце добро даваць сваім дзецям. Ці ж Айцец ваш Нябесны не дасць вам Духа Святого, калі вы яго папросіце. Бачым, ці ж Айцец вас Нябесны не дасць вас, дам. Але калі вы, будучы злыя, умееце даваць добро, умееце даваць добро, чаму Бог не дасць вам, калі вы папросіце належным чынам. Поэтому у нас есть магчымасць, дарагія браты і сёстры. Христос дае нам прыклад. Ён не судзіць гэтых людзей, якія прыйшлі да Яго. Паглядзіце, ён не гаворыць: трэба зрабіць так, трэба зрабіць так. Але ён дае магчымасць, каб чалавек зразумеў і прагнасць. Вось гэта слово прагнасць, бо тут прагненне есть. Вось мне бы гэта, гэта прагненне, якое пабуджае чалавека да зайздрасці. Пабуджае да зайздрасці. Пабуджае, каб вось я буду больш зайздросны. Але ласка Божая, яна не зайздросная. Ласка Божая, якая даецца чалавеку ў добрым накірунку. Чалавек атрымоўвае за сваём, атрымоўвае столькі, сколькі Пан Бог дае яму, стараецца яшчэ больш. Бачым па прыкладу таксама іншым, калі Пан Езус гаворыць пра прыклад, калі сябар прыйшоў да аднаго чалавека позна ўначы, і другі пашоў стукацца, каб той даў яму вось таго матэрыяльнага, той патрэбы. Паглядзіце, і за настойлівасці ў стане і дасць яму столькі. Не сказаў, што закрые дзверы і вышле куды-небудзь далёка, і скажа: адыдзіся, але ў стане і дасць яму, задаволіць яго патрэбу вось гэты чалавек.
Калі Христос дае прыклад, што чалавек задаволіць патрэбу, таксама і Бог задаволіць нашую патрэбу абавязкова, але мы ведаем, што найбольшая патрэба для нас збаўлення, бо ўсе сакраманты і ўсе вядзе нас да жыцця вечнага, а да жыцця вечнага мы ідзем праз штодзённае жыццё, праз тое, што умеем барукацца у штодзённасці з тымі клопатамі, і з радасцю, і з роскашу, і з недахопам у нашым жыцці, і з беднасцю, і з багаццем, з дапамогай Бога. І то есть бачым яшчэ, якую правіну ўчыніў гэты чалавек. Прагнасць, яна выключае падзяку Богу. Прагнасць выключае. Ён адразу звярнуўся да сваёй душы, ён быў задаволены сваім целам. Душа моя, радуйся и веселися, хоць нейкі духоўны аспект есть. Не гаворыць, цела маё, радуйся и веселися. Але душа моя, як мы бачым, вось такі аспект, прагнасць мае духоўны аспект. Але не падзякаваў Богу. Дзякуй табе, Божа, за гэтыя дары, што ты мне даў, што зямля гэтая урадзіла, бо ураджай гэта не толькі заслуга чалавека, але гэта благаслаўленне Божае. Паважаны, як вы ведаеце, ураджай можа быць, дождж можа быць занадта, можа быць увогуле не быць яго. Дарагія браты і сёстры, калі увогуле няма дажджа на нашых градках, мы стараемся паліваць, і вельмі шмат працуем, і не заўсёды вырастае ураджай той, які бы мы хацелі мець. Але падзякаваць Богу за ўсё нездарма, калі мы чытаем стары запавет, Пан Бог, асабліва ў кнізе Другазаконня, кніга Левітаў, калі ён гаворыць пра тыя абрады, рытуалы, вялікую увагу звяртае на падзяку Богу за штодзённасць, за дар розны, за дар жыцця другога чалавека, за ураджаі і так далее, таму за кожную хвіліну жыцця. Пан Бог дае пэўныя абрады, каб чалавек умеў падзякаваць Пану Богу. Не проста так, але умеў падзякаваць. І мы, як веруючыя, павінны вучыцца ўсяму гэтаму, вучыцца падзякаваць. І гэтая навука распачынаецца ад вельмі простага, нават ад яды штодзённай, калі мы умеем сказаць «Благаславі Божа» і «Дзякуй табе, Божа», нават на пачатку і на заканчэнні. Нават немнога слоў, нават можам добра, калі мы можам і маем сябе моц і сілы і зрабіць знак Святого Крыжа. Але калі вось мы не хочам, там ці яшчэ што, хоць «Дзякуй табе, Божа, за гэтую», «Благаславі Божа гэтую яду», і на заканчэнне «Дзякуй табе, Божа, за гэтую яду». Бо таксама гэта, дзякуючы Богу, мы маем. І на хлебе, і на стале хлеб, дзякуючы Богу, мы маем. І воду мы, дзякуючы Богу, маем. І павінны падзякаваць. І няхай Пан Бог усемагутны нам дасць сваё благаслаўленне, спусціць на нас свае ласкі і заўсёды вядзе нас у штодзённасць. Амен. Вызнаем нашую веру, веру в адзінага Бога,
З верою ў збаўчую моц Jesуsa Христа ўзнесём праз Яго посредництва до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за святы касцёл, каб яго вера, надзея і любоў паказвалі свету шлях да Божага валадарства. Цябе просім. Молимся за святога Айца, каб пад кіраўніцтвам Духа Святога ён садзейнічаў умацаванню сярод хрысціянаў сапраўднай еднасці. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб, вырашаючы цяжкія праблемы, яны кіраваліся прынцыпам агульнага дабра для ўсяго грамадства. Цябе просім. Молимся за маладых людзей, якіх Христос кліча прапаведваць добрую навіну аб Божым валадарстве, каб дзеля яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Цябе просім. Молимся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад Яго дапамогу. Цябе просім. Прошу всемагутнага Бога, святла Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. За ўсіх несправядліва пакрыўджаных і асуджаных. Цябе просім. За наших ахвярадаўцаў, благословлення в іх справах у штодзённасці. Цябе просім. Просім Цябе, Боже, учыні, каб мы не пераставалі ўзносіць да Цябе малітвы і вучыліся распазнаваць Твою волю праз Христа, Пана нашага. Амин. Сідайце. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Христу Святому. Милосердный Боже, з ласки Твоей освяти гэтыя дары, якія мы приносим Тебе к духовную ахвяру, учини, каб мы сами стали для Тебе вечным даром. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. У гору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Он навіда і справедлива. За правди годна гэта і справедлива, слушна і збагавенна. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемогутный вечный Божа. Ты праз кров свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да Сябе сваіх дзяцей, які грэх аддалі ад Цябе.
каб Твой люд з'єднаний на узор Святого Тройці, став костьолом Христовим тілом і живою святинею Духа Святого, деля хвали Твоей безмежной мудрости. Тому разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе, с радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Справды, Боже, Ты святый, справедливо хвалит Тебе все Твое створение, образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною з моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, ко воду сходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего эти дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сяяны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, коли був видаджений, узяв хлеб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Беріть, їжте з гэтага усе, бо гэта ёсць тіло моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита, дзеля отпущення грехов, гэта чиніце на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присутствия. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння у небо в шесті, чекаючого другого прістя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь на просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якою Ты пожадав быть умилостивленный. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына и наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими найперш Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом, Ее обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриилем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, с усими біскупами, усім духовенством и усім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собой всіх рассеянных по свете детей Твоих,
наших померлых братов и сестер и ущих, кто власти Твоей дышов за этого свету. Милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть, к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз яко одорваешь свету всякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсюди вольны от греху и захованы от всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, и дарить его супокоем и едностью, яки живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою, с Духом Твоим, супокой с тобою. Это поеднание тела и крови по нашей Богу Божий, яки веришь на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки веришь на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки вериш на себе, грехи світу, а даруй нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, хто вери на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увайшов до меня, але скажи только словом, и буде оздоровлена душа моя. Я хлеб життя, хто приходить до мене, не буде відчувати голоду, і хто вірить в мене, не буде прагнути ніколи. Господи, я не вартый,
дашь си хліба, сиходиш з неба, каб нам ратунком стать. Прошаш си хліба, сиходиш з неба, каб нам ратунком стать. Ласка усіх кридиться, спался и лекарь наш. Про свои раны Иисус коханый поздравляешь нас. Славому даришь силу, как боли не крошил. Дайша мне, Боже, как здесь свой пошли, я от моей ласки жил. Дайша мне, Боже, как здесь свой пошли, я от твоей ласки жил. Только Тебе хочу я тут на земле служить, а буду вечно в небе бессмечно с Тобою, Христе, жить. Духом Святым и Словом Божьим меня учит. Вятила нару на шлях свой правый, кожный мой крок и чин. Вятила нару на шлях свой правый, кожный мой крок и чин. Кожний день падає мне силы, песней славлю Его, бо со мной Яходая милость, Он вызвался, я крочу с Ним, Бог моя сила, я не один. Кожний день помагає мне силы, песней славлю Его, бо со мной Яходая милость, Он вызвался, я крочу с Ним, Бог моя сила, я не один. Кожний день подає мне силы, песней славлю Его, бо со мной Яходая милость, Он вызвался, я крочу с Ним, Бог моя сила, я не один. Молимся. Боже наш Отче, отуляй неспинною опекою всех, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй им у своей, да помози, учини годными вечного збавления, раз Христа Пана нашего. Аминь. Святий Архангеле Михайле, обережи нас у змаганні.
Сядайце, калі ласка, паважаныя. Некалькі аб'яў душпастырскіх на гэты тыдзень адносна успамінаў святаў. 4 жніўня, панядзелак, успамін святога Яна Марыі Віянея, святара, святая імша ў 19 гадзін. 5 жніўня, аўторак, Маці Божай Снежнай, успамін гадавіны пасвячэння рымскай базылікі Найсвяцейшай Панны Марыі. Образ Маці Божай Снежнай заўсёды быў у нашым касцёле, і ў нас ёсць копія гэтага абраза. Ён называецца яшчэ Маці Божай Ружанцовай. Мне выдаецца, у нас няма ружы Маці Божай Ружанцовай абраза. Гэта пропустили. Ничего, мы надработаем. Поэтому у нас есть образ гэты, и просим заступніцтва на Святейшую Богородицу. Она заўсёды распасцірала заступніцтва ў гэтым абразе над нами, над нашим городом уже праз некалькі сот гадоў. І гэты абраз лічыцца адзін з таких больш вядомых калісьці ў столбцах і з'яўляўся таким вельмі, я не магу сказаць, цудоўным абразом, быў цудоўны, але вельмі шанаваны праз вернікаў, як падаюць сродкі гістарычныя. 6 жніўня, серада, свята перамянення Пана. Свята перамянення Пана з побожнасці, хто жадае прыйсці на святую імшу, у нас есть імша у 9 раніцы, у 19 вечара, у 18:00 будзе святая імша у Свершні. 8 жніўня, пятніца, успамін святога Дамініка, святара. У нас калісьці ў Столбцах была капліца святога Дамініка пры касцёле дамініканскім. У гэты дзень святая імша таксама будзе, это будзе у нас чацвер у 19:00. 9 жніўня, субота, свята святой Тэрэсы Бенедыкты ад крыжа, Эдыты Штайн, панны і мучаніцы. Учора адбылося благаслаўленне ружы Маці Божай Анёльскай. Учора так успамін быў Маці Божай Анельскай. Вось гэты абраз таксама называўся і называецца Маці Божай Анельскай, Налібокская Мадонна. У Налібокскім касцёле заўсёды так звалі яго, пагэтаму у гонар вось гэтага абраза, які ёсць у нашым касцёле, склалася ружа Маці Божай Анельскай. І афіцыйна прынялі 20 чалавек у супольнасць жывога ружанца з дапушчэння, якія дапушчаны да атрымання адпустаў, звязаных з ружанцовай малітвай. Такім чынам, 2 жніўня стане днём заснавання 9-й па ліку ружы у нашым касцёле пад назвай, альбо пад патранатам Маці Божай Анельскай. Таксама арганізоўваецца 10-я ружа пад патранатам святога Яна Паўла II. Ужо запісалася, я не ведаю, 12 чи 15 чалавек запісалася да гэтай моладзі. В асноўным я заклікаю, хто жадае запісацца ў гэту ружу, яшчэ запісацца 22 кастрычніка у ўспамін святога Яна Паўла II. Гэта будзе дзень нараджэння гэтай ружы. Мы зробім троху часу павінна прайсці яшчэ да гэта, але уфармуецца, падрыхтуем добра гэту ружу і можна распачаць сваю дзейнасць. Гэта ружа таксама 10-я ружа ў нашым касцёле. Наступную нядзелю святая імша будзе, як заўсёды, у Столбцах і у Новым Свержні, у Адцэдзе ў 9 часоў і ў 16:00 будзе у Жацерава, так як ксёндза Кірыла не будзе пару тыдняў. На гэтым тыдні, першы чацвер месяца, гэта дзень прысвечаны Эўхарыстыі і святарству. У 18:00 будзе набажэнства, потом у 19 святая імша, ну і хто жадае прыйсці на адарацыю, так называемая святая гадзіна, у 23:00 будзе адарацыя, адбудзецца адарацыя. Запрашаю. І я хочу вам шчыра падзякаваць за вашу дапамогу, як мы гаворым, на будову касцёла, але больш на тыя працы, справы, якія ідуць пры касцёле нашым. Зараз, як хочу згадаць, мы займаемся вялікім алтаром, і уже Паша Рослік
тут такі майстар, ён выразаў ужо гэтыя две часткі, такія две часткі алтара, вось, які будзе, дзе будзе два абразы, абраз Святой Тэрэсы дзіцятка Езус. Я дзякую Ружы Святой Тэрэсы дзіцятка Езус, яны насабіралі сродкаў, каб мастак намаляваў гэты абраз, і з другога боку будзе образ святога Яна Паўла II. Вось, гэта будзе вось такі вялікі алтар нас, потом яшчэ будуць рабіцца, далей будзе рабіцца вітраж, ну і далей будзе ісці гэтыя алтары ў гэтую і ў іншы бок. Тут будзе алтар святого Казіміра і святой Марыі Магдалены, ёсць два абразы. Марыі Магдалены яшчэ няма, але нам абяцалі, мне пазваніў чалавек, што абяцаў падараваць у хуткім часе гэты абраз. У яго ёсць абраз, які ён гатоў аддаць нашай парафіі святой Марыі Магдалены. Вось, я шчыра дзякую. Мы таксама далей вядзём працы каля нашага старога касцёла, такія працы больш, нема такіх, як кажуць, актыўных вялікіх прац, але ёсць, мы робім апалубку на свод, які будзе ў капліцы, ўжо зрабілі гэтую апалубку, таксама вядуцца далей праектныя працы па праектаванню там вось часткі касцёла, капліцы, якая была збурана, святога Дамініка капліца, і гэта капліца будзе адноўлена, і там будзе такое месца, нашае святое месца, гэтае месца, якое цесна было звязана і ёсць звязана з айцом Фабіянам. Вось гэта такія асноўныя. Я дзякую Богу, мы таксама падрыхтавалі, паслалі пісьмо на установку двух крыжоў. Крыж будзе там у той боку, я не ведаю, кажуць, за пуцямі, там, дзе мост, это перад на вакзал ісці, ось для таго месца, і таксама за возерам, там па вуліцы, забыўся, як гэта вуліца, Янкі Купалы і Прытыцкага, вось там на перекростку гэтых вуліц тоже таксама будзе установлены крыж. Вось такім чынам таксама малайцы ўжо падрыхтавалі крыж, папрашу дазволу у Залужжу, установім крыж, таксама хай будзе там крыж, это вельмі важна не была. Ну яшчэ так стары Свержань, я так хвалююся, каб там яшчэ паставіць крыж. Вось стары Свержань, это так вельмі важна тоже там. А то заўсёды бегаем пад магазин, каб пасвянціць яду там ці дзе-небудзь. Ну, павінна быць нейкая точка каталіческая, понимаете. Поэтому я запрашаю до такого дзеяння. Можа, дзе там, хто там каталік, уже калі каб не прасіцца, дзе ён так у цэнтры жыве, каля яго плоту, можам спакойна паставіць крыж, ніхто не мяшае, ніхто не перашкодзіць, ніхто не забароніць. Вось гэта такія аб'явы, а зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пасля імшы, хто жадае пабыць на молитве прославления, будет так одразу после имши распочнется, после песни на заканчение. Кто жадає остаться, може остаться на годинку, якую помолиться. Еще такая молитва прославления. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуjem Pánu Bohu. Фабияне наш чудотворца, стал вечери оборотца, нам шлях славления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал вечери оборотца, нам шлях славления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал вечери оборонца, нам шлях славления покажи, край наш от греха бережи.
Боже, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Цябе услысим, Пана прославлена, словами, что почула ладонью.
присутность, Твоя присутность, ніби повітря в серці моїм. Отпочиваю, отпочиваю, коли я тільки чую голос Твой. Ось я перед Тобою, мой Бог, не зусім я такой любов'ю
присутность, Твоя присутность, гневы поветра в сердце моим. Odpoczywаю, odpoczywаю, коли я только чую голос Твой. Сёння ў Тваёй святой прысутнасці хочам шчыра адказаць на пытанне, хто ты для нас, альбо інакш, які ты для нас. Хочам сёння задаць сабе пытанне, адказаць на яго ці часам не здарылася так, што мы маем Твой фальшывы вобраз, Твой непраўдзівы вобраз. А можа ёсць так, што мы з усяго сэрца веру ў Цябе, але не ў такого, якога Ты ёсць на самом справе. Чисти нашего сердца Бога Слова, Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый, шмат милостивый, милосердность Его над усими створениями, Ягонными, Пан добрый до всех. Які
ласкавий. Довготерпливий, шмат милостивий. Милосердность Его над усіми створеннями, ягоними. Пан добрий на всіх. Ласкавий, довготерпливий, шмат милостивий. Милосердность Его над усіми створеннями, ягоними. Пан добрий на всіх.
милосердний і ласкавий. Довготерпливий, шмат милостивий. Милосердность Его над усіми створеннями, Его не мир, Пан добрий до всіх. Пан вірний во всіх своїх словах, святий во всіх своїх справах, підтримує тих, хто упав, Він добрий до всіх. Пан вірний во всіх своїх словах, святий во всіх своїх справах, підтримує тих, хто упав, Він добрий до всіх. Пан вірний во всіх своїх словах, святий во всіх своїх справах, підтримує тих, хто упав, Він добрий до всіх. А милосердний і ласкавий. Бог є всім Богом. Бог добрий. Твой Бог – это добрый Отец. Вот это соправдано и правдивый образ Бога. Это Его соправдано душа. Стань теперь перед таким Богом, таким, яким Він є. Богом добрым, Богом любящим, перед Отцом. Тому, кто нас справді любить, мы можем довериться и открыться. Можем открыть свое сердце. И теперь будет такая хвилина, когда ты сможешь побудовать, або почать будовать відносини зі своїм серцем, з Отцем. Крок по кроку, слово по слову. Попробуй сегодня открыть свое сердце и отдать Ему все, что ты знаешь. Не бойся Бога. Он тебе никогда не покажется. Навіть коли до этой хвилины думал про Бога и про хирурга, расставить его существенно, если здесь высоко не думает о тебе, потому что иногда то ты веришь, что всему, что это не так. Ты веришь, что есть кто-то, кто тебе любит, тебе не любит. Когда хочешь, когда можешь, когда желаешь, что ты такое. Попробуй теперь все на внутренней тишине.
єсть у моїм серці, тобі даю, мой добрий Бог. Ти добрий Бог, кожний боль, кожний страх, все, що єсть у моїм серці, тобі даю, мой добрий Бог. Ти добрий Бог. Кожний боль, кожний страх, все, що єсть у моїм серці, тобі даю, мой добрий Бог. Ти добрий Бог, кожний боль, кожний страх, все,
нуждуюсь у моїй серці, тобі даю, мой добрий Бог. Ти добрий Бог. Наша Отче, сьогодні ми хочемо не тільки будувати свого справедливого вас, хочемо не тільки віддавати Тобі все, що у нас є, але хочемо так само Тобі довіритися по-справедливому, бо Ти добрий. І сьогодні у такий особливий спосіб хочемо Тобі довірити Пане нашу дружину. І просить Тебе сьогодні, дай нам Господи, Твою, що навіть самих складаних справ, споткання для мене, Ти можеш хочеш добивати добро. Про своего Сына Ты нам сказал в Евангелии, как мы просили, а будем отдать. Потому что мы просим, много просим, с верой в то, что Ты нам поможешь нам. Хочем нести за Тобой глубее и глубее. Хочем верить в Твою доброту. Але особливо Тобі, коли спіткнувся з чимось неприємним, з чимось тяжким, з тим, що заболить. Наш Отче, наш Створитель, Створитель неба и земли, мой Створитель. Да поможи мне довериться. Доверяю Тебе, Боже, все то, что меня споткает, все, что споткает моих родных, близких, знакомых. Хочу бачити Тебе, хочу бачити Тебе у самих складних ситуаціях, у самих складних питаннях. Там, где буде тяжко, там, где буде болюче, уже теперь, Пане, хочу бачити Тебе доброго. Не караючого лица, але доброго лица, милосердного лица. Страх откинь на глубину мира, бо сам Христос вже вместе с тобой. Страх откинь, на глибиню пливи. Сам Христос тебе веди. Страх откинь, на глибиню пливи. Сам Христос тебе веди. Страх откинь, на глибиню пливи.
перед створенням світу, бо ти полюбив мене перед створенням світу і дав мені життя, і дав мені надію, що я буду жить вечно. Бо ти полюбив мене перед створенням світу, бо ти полюбив мене перед створенням світу і дав мені життя. Дав мне надежду, что я буду жить вечно. И ты отулил меня безмерной любовью своей, и ты полюбил меня просто за то, что я есть. Ты отулил меня безмерной любовью своей, и ты полюбил меня просто за то, что я есть. Ты отулил меня безмерной любовью своей, и ты полюбил меня просто за то, что я есть. И ты отулил меня безмерной любовью своей, и ты полюбил меня просто за то, что я есть.
Хоча прагнуть Твою любов, маючи в серці Твій справедливий образ, хочемо Тебе просити о Твоїм благословенні. Благословення маємо завсюди і усюди, особливо тоді, коли наша віра буде ослаблена, особливо тоді, коли будемо змагатися з вірою Тебе, як собрати образ. А мы просим Тебя теперь о Твоем благословении. Таямницу сакрамента восхваляймо щиро сей, тратить второе право, Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло вели принести Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Отцу вечного святла. Аминь. Боже, Ты в Найсвятейшем сакраменте покинув нам успомин своей муки. Просим Тебе, допоможи нам так ушановувати святые таємниці Твоего тела и крови, каб мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Милосердный и ласкавый, долготерпеливый, шмат милостивый. Милосердность Его над всеми створениями, Его
Пан вірний во всіх своїх словах, святий во всіх своїх справах, підтримує тих, хто упав, Бог добрий на всіх. Пан вірний во всіх своїх словах, святий во всіх своїх справах, підтримує тих, хто упав, Бог добрий на всіх. Боже, нехай слави наславляє тебе тепер за пам'ятку, яка є моя ніжна, невірний грошок. Отче, слава Тебе. Я і Тебе славу Тебе, що ти слави, а що ти себе сьогодні на себе Божий. Боже, який не осуджає, але Боже, який любить. Все слави, прославляйте свою славу, прославляйте свою славу. Нехай славить Тебе все твои славы, а Тебе посмотри, хваленый, кто Ты есть. Нехай славят Тебе все створения Твои, все святые Твои прославляют Тебе. Нехай славят Тебе все створения Твои, все святые Твои прославляют Тебе. Нехай славят Тебе все створения Твои, все святые Твои прославляют Тебе. Нехай славят Тебе все створения Твои, все святые Твои прославляют Тебе. Нехай славят Тебе все створения Твои, все святые Твои прославляют Тебе. Нехай славят Тебе все створения Твои, все святые. Милосердный и ласкавый. Нехай буде прославлено. Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки